просім, каб тыя, хто ось таким трагічным чынам скончыў сваё зямное жыццё, атрымаў ласку прабачэння, міласэрнасці і удзел у жыцці вечным, якое дае нам наш Бог, наш Збаўца, Сын Божий Єсус Христос, які памёр, але і уваскрос. І просім зараз, каб Ён поблагаславіў гэтыя могілкі, таксама тут раскіданыя па гэтым урочышчы, каб целы, якія тут спачываюць, маглі атрымаць хвалу воскресення да жыцця вечнага. Молімся. Всемогутный вечный Боже, Ты даешь людям жыццё і воскресенье. Ты прымаеш да вечнага спачыну души памерлых. Просім Тебе ласкава, узглянь з любов'ю на гэтае месца, узглянь з любов'ю на гэтыя могілкі, на памерлых, якія тут спачываюць. І поблагослови гэтую магілу, поблагослови гэтае месца, дзе спачываюць целы з нявінна загінуўшых і ўчыні, каб яны атрымалі хвалу воскресення да жыцця вечнага. Просім Тебя в гэтым, які жывеш і валадарыш, навекі вечныя. Амин.